Прывітанне! Сёння мы пачнем нашу новую перадачу і распавядзем пра новыя здымкі, якія мы ўбачым у нашай суполцы пра магілёў часоў вайны на наступным тыдні. Вось, гаворка пойдзе пра 3 здымка, аб'яднаныя адной тэмай, але розныя па сваёй сутнасці і па часу. Так, где у нас наступное? И вось ён. Так, вось гэтыя 3 здымка мы сёння паглядзім. Першы з іх гэта першамайская. Вось на гэтым здымке на першым мы бачым першамайскую, самыя першыя дні акупацыі. Гэта тая частка вуліцы, дзе зараз справа знаходзіцца рэстаран метро, трошкі далей. Вось тут мы бачым апошнія флігелі ад саборнай плошчы, дзе стаяў раней сабор Йозафа. А цяпер насупраць знаходзіцца гасцініца Дняпро. Вось тут, за дрэвамі, можна было пабачыць кінатэатр «Зорка». І бачым на гэтым здымку падводы з нямецкімі жаўнерамі, якія ідуць у напрамку да плошчы Леніна. Наступны здымак. Амаль тое самае месца, толькі трошку назад, бліжэй да тэатральнай плошчы. Пажар ужо патушаны, мы бачым на месцы, дзе гарэў дом, ужо пустое месца. І тут таксама стаіць яшчэ савецкая гармата. Вось. Гэты здымак цікавы тым, што на ім таксама ўжо бачныя і мясцовыя жыхары, якія даволі вольна шпацыруюць па вуліцам горада, верагодна шукаючы жыллё ці ідуць па нейкім сваім іншым справам. І наступны здымак гэта першамайская насупраць каля сквера, каля Чырвонай зоркі. Сам кінатэатр мы бачым справа у дальнім вуглу. І насупраць увесь левы бок вуліцы захаваўся цалкам да нашых дзён у такім самым выглядзе. Таксама гэты здымак вельмі цікавы тым, што на ім у кадр трапілі, ці, відаць, нават наўмысна былі сфатаграфаваныя мясцовыя жыхары. Гэта 2 жанчыны даволі годна апранутыя, з улікам таго, што гэта ўжо другі год акупацыі. І наадварот басаногія, апранутыя, відаць, у адзенне старэйшых братоў, хлопчыкі, якія даволі кантрастуюць з тымі жанчынамі. І горад цалкам выглядае вельмі мірным, ніхто нават не можа падумаць, што ўжо праз год ён будзе вольны і зноўку зможа жыць сваім звычайным жыццём. Здымак гэты зроблены вось напрыканцы верасня 43-го году, як бачна з надпісам. Таксама падпісана, што гэта кватэры вайсковай часткі ў Магілёве. То бок у дамах насупраць, вось злева, у гэтым будынку змяшчалася вайсковая частка аўтара гэтага здымка. Усе гэтыя здымкі мы пабачым у больш вялікім памеры, у лепшай якасці у нашай суполцы на наступным тыдні. Вось у якасці бонуса я вырашыў таксама яшчэ паказаць адну рэч. Гэта кніга канца 19 стагоддзя. Я яе зараз выкарыстоўваў у якасці падстаўкі для фотаапарата, але
Цяпер вырашыў таксама і трошкі зірнуць унутр. Гэта кніга з жыццяпісаннем Катарыны II, у якой знаходзіцца сярод іншых гравюр знакамітая гравюра з выявай Магілёва. Вось. Менавіта адсюда я рабіў яе скан, які потым быў выстаўлены у нашы вядомыя альбомы. Але мала хто атрымаў гэтую кнігу у руках, мала хто бачыў яе. Вось даю вам магчымасць паглядзець на гэтую гравюру ў арыгінальным выглядзе. То бок не зусім арыгінальным, як тут і падпісана, гэта выгляд Магілёва, паменшанае факсімільнае выданне меднай гравюры з 17 стагоддзя. Ось. Аўтар яе, на жаль, невядомы. Гравюра захоўваецца ў адным маскоўскім музеі. Там нават ёсць яе каляровая версія, якая была скапіраваная для нашай ратушы. Таму, магчыма, яе можна будзе пабачыць. Вось на гэтай гравюры, як вядома, паказана Дубравенка і заходні бок горада, які тут цяжка, канешне, пазнаць, бо аўтар, відаць, праявіў шмат фантазіі, але можна разглядзець некаторыя будынкі, падобныя да сапраўдных, то бок ратушу, і вось гэты палац, які сваімі рысамі нагадвае царкву брацкага манастыра, Багаяльскі сабор. Вось. Падрабязна пра тое, дзе вось гэтае месца было на мапе горада, можна паглядзець у нашым альбоме. У першым, на самым пачатку, то бок. Заходзьце, глядзіце і пакідайце свае каментары на гэты конт. Мяркую і спадзяюся, што вам спадабаўся гэты чарговы анонс. На наступным тыдні мы, можа, паспрабуем зрабіць нешта яшчэ больш цікавае. Можа, я пакажу нейкія здымкі з тых, што былі даўно апублікаваныя, але ніхто не бачыў іх у жывым выглядзе. Так, неяк для разнастайнасці. Але на гэтым усё і да пабачэння, да сустрэчы.